Здароў. Сёння 11 траўня я ўжо неяк нават адвык ад гэтага, але гэта чарговы дыалог Flying Fellas. За гэты тыдзень нешта нават было зроблена. Нешта нейкі нават прагрэс ёсць. Давайте пойдзем па парадку. Магчыма, з канца ці не па парадку. Прынамсі, зараз прастрэцца Unity і пакажуць нам кіно. Дадалося ад папярэдняга дыалога вось такое вось прыгожае галоўнае меню. Гэта кнопкі гуляць. Да, значыць, яна так дзіўна звёрстана. Да, магчыма, всё-таки варта было на цэнтр пераставіць. Ну, неважна. Это просто тут спіс, і гэта асобныя гульнявыя рэжымы цэлыя. Да, у меня тут прям ёсць канфігурацыя. Вось. Розныя гейм-моды. То бок ідэя чыста ў тым, каб мець магчымасць тэставаць розныя штукі на вот такім этапе прататыпавання. І вот да, на гэта мяне насамрэч натхніла, калі не памыляюся, вось тут. Да. То бок разуменне таго, што гэтыя фічы это па факту тупа код. Я магу па факту просто уставіць сюды пераверку спакойна з канфіга і просто не дадаваць сістэму, ну вот, типа, дискардзіць карткі напрыканцы хода. І тады просто у меня вот асобна ёсць адна гейм-мод цэлы, дзе карткі не дискардзяцца уласна напрыканцы хода. Ну, цяпер гэта ніякага сэнсу не мае, бо тут як бы і плейтэсціць няма чаго, але я спецыяльна гэта дадаў цяпер, пакуль як бы даволі гэта проста дадаць, каб потым не ляніцца і каб у меня ўжо была гэта гатовая інфраструктура пад гэта, груба кажучы. Хаця я яшчэ не ведаю, што рабіць наконт баланса, калі там трэба будзе розны баланс. Типа, паглядзім, можа штосьці прыдумаю. Але паглядзім. Лагічна, канешне, у такім выпадку больш інфы все-таки дадаць у гейм-мод, нават калі гэта будзе аднолькавая інфа. Это як раз таки канфігурыруемая. Да, як раз таки балансныя всякие штукі. Можна канфіг баланса вынесці асобна, бо тут у мяне цяпер як бы і вьюшкі, і балансы ўсё разам ляжыць. Паглядзім, окей, это на будучыню зноў жа, ну давайте запустим дэфолтны гейм-мод. Так, ну, Unity тупіць. Першы клік на Unity ўспрымае типа не як клік у гульню, а як просто клік на акно, таму яно протупіла. Во, значыць, дадалося да апошняга раза. Вот, то бок тут фактычна нічога гэтага не было. Кнопка сканчэння хода, кнопка, ну, вот выхада, да, як звычайна ўсё працуюць. Яно тут выглядзе аднолькава, толькі, конечно, за тым выхадам, ну, это пакажу. Яшчэ спаўніцца адразу ўжо лідар, да я не прыдумаў нейкай лепшай ідэі, як прайграваць гульцу, акрамя як вось просто дадаць персонажа, который будзе нашим гульцом, і калі ён памрэ, то гулец прайграў. Тут дадаліся яшчэ уласна, да, магчымасць карткі ставіць на поле. Вот там юніты, і то бок, што мы можам паставіць юніты на поле, там, напрыклад, ну, куды заўгодна можна. Што вось ён ставіцца, там падлетае, там, напрыклад, да, вот калі вот так вот паставіць, ён падляціць. Супер. Да, ён, як можна заўважыць, тут супер все не заполішана, тут яшчэ, ну, кажуць, хуёва все крыва-коса. Выраўніваць трэба, вот хацелось бы, каб ён так не драчыўся, калі пераносім, хутчэй за ўсё будзе просто асобны коллайдер. Паглядзім. Ну, коллайдер больше, ніж вот это дзяленне. Паглядзім. Ну, ось, карацей, іх можна так, ну, ставіць, а калі нікуды, то он просто вернецца. Яшчэ, да, тут стрелочка показываю налево, але гэта рухаць один ап, на одну клетку зрушить уверх юнита. Вот можно завязать их на юниту толькі, да, там, которые на гэтым, да, дарэчы, туп працуюць. Ну, але вот нельга на гэтага юнита завязаць, як не дзіўна, да. Ось он завязаўся, яно сышло. Так я перанёс яшчэ, каб у кадры было бачна і колоду, і дискард. Там відавочна гэта не так будзе выглядаць, відавочна там трэба фліп, нам іх перагартаць яшчэ дакладна. Ну, але так, як варыянт. Ну, і гэта таксама юніт, да, таксама можна парухаць. Вот можна не гуляць, скончылі ход, все задискардзілі, вот наши яшчэ карткі. Вот это вот наша улюбённая нічога не рабіць. Там можна яшчэ парухаць, калі накраіцца, і то не парухаецца. Да, я тут... Я сабе лог просто... Ой, даём.
лог вывел, што апрацоўваць гэта як-небудзь. Ну там фідбэк трэба будзе проста дадаць які-небудзь візуальны, каб было зразумела. Ну і все, то бок, і ператасоўваюцца карткі, вот там яшчэ была штука. Я отвазіўся вот немало з тым, каб вот якраз што мы дабралі карткі, потым, то бок, што мы ўзялі ўсю калоду, і там засталося 0, і потым тады мы перазатасоўваем дыскард туды, і типа, ну, здавалася бы нічога складанага, але ў мяне праблемы ўзніклі, як звычайна. Ну і ўсё, то бок, гэта ўсё, што тут можна пакуль што рабіць, да, нічога надта цікавага, эксайтинг. Ну і відавочна, так, яно калі што, таксама, вот, все, не штурхаюцца. И відавочна, оно перезапускается, и все там скидывается на 0. Вот это зручно все-таки иметь махчимость, калі тестуешь, перезапустить. И вот то, что я казаў, вот, что я могу, например, выставить, але не гулять, скончить ход. Да, тут затрымка ідзе, потому что это типа секунда там ход ворага, ну потым яшчэ будзе ход ворага, там гэтыя затрымкі будуць больш дарычныя, але пакуль што так. Да, вот то бок мы не задзіскадзілі гэтыя ўсе карткі, толькі выцягнулі новыя. Сумняваюсь, што это все-таки будзе той рэжым, у якім яно будзе існаваць сапраўды, у нейкім больш паўнавартасным варыянце. Але, ну, паглядзім, можа штосьці прыдумаю, можа рэальна мне вот падабаецца это больш, хаця хуй знае. Ну, это такая штука. Юнит картки, скончание хода, шаффл, экшен картки, да, вот это экшен картки. Это имплементовано галоўным меню, перазапускаемасць рэжымы і спаун-лідера. Ну, так што да, на гэтым атрымоўваецца ўсё, што было зроблена за гэты тыдзень. Наперадзе, вот, тут працы яшчэ шмат, ідэй шмат, што надо дадаваць, таму я вот пакуль што якраз хочу зрабіць вот так максімальна сыры, максімальна крывы касы, але прататып. І сумняваюсь, што ён будзе ўжо на наступным тыдні, вельмі сумняваюсь, але нешта ж будзе. Да, тут пагатоў, так у мяне нават нешта атрымоўвалася працаваць, хаця былі госцікі ў мяне, ну ладно, неважна. Дарэчы, ладно, на гэтым у мяне ўсё. Убачымся через тыдзень. Бэ-бэ.